Здоров. Сегодня 19 студня, і гэта чарговы дыалог Дыкскейлера. Атрымоўваецца 17 ўжо, але так тут ніхуя, што я ніхуя не зрабіў, як я пасмеў, не, а вось і не. Прикол, рофл у тым, што значыць у папярэднім дыалоге я расказваў, што вось у мяне з праекта ліўнула дакладней мастачка, і з-за гэтага я падумаў паспрабаваць вось гэтую сваю шальную думку рэалізаваць, уласна, утварыць у рэальнасць, з тым, каб з Дыкскейлера зрабіць фактычна РТС гульню, ну, з мэтай таго, каб трэба было менш арта маляваць. І я ў выніку падумаў, чаму б не перайсці зноў на Бэві, і вось я, да, неяк пасярод гэтага тыдня сапраўды у мяне ўзнікла думка, што раз мне, калі ж мне ўсё адно трэба будзе шмат перапісваць з нуля, груба кажучы, то чаму бы не перайсці на Бэві, пагатоў, што якраз такі у Бэві вось няма рэдактара, але для вот той гульні, якую я планую будаваць, ён якраз такі асабліва на першых этапах не дужа і крытычны будзе. Ну, там відавочна далей, калі трэба будзе дадаваць там UI шмат для всякіх розных рэчаў, то это ўжо будзе іншая размова. Ну, паглядзім, пакуль што я яшчэ на этапе рэсёрча, груба кажучы. Уласна, што ёсць на дадзены момант, такая штука, то бок, да, моя улюбёная вот эта хуйня з інспектарам. І так, вот ёсць юніт, башка юніта, которая спаўніцца і ходзіць туды, куды я клікаю мышкай, да, то бок, калі ён пераходзіць, то я клікаю. З-за таго, што вот гэты UI не оверрайдзіць ніяк івенты бэвіўскія, атрымоўваецца, што да, ён праклікваецца, але гэта ладно, цярпіма. Я б з вялікім задавальненнем выкарыстоўваў бы Bevy Editor Please, Great, але, на жаль, ён, сука, дагэтуль не падтрымлівае, блядь, актуальную версію Bevy, которая вот 0.15, вот дагэтуль ўсё яшчэ не падтрымлівае, блядь. Тут ужо як бы нібыта нядоўга да 0.16 рэліза, а вось дагэтуль Bevy Editor Please не абнавілі, таму прынамсі World Inspector, во. Але прынамсі добра, што яго хапае на тое, што мне трэба. І яшчэ, ну, апрача Behind the Hood, насамрэч даволі шмат штук тут адбываецца, такіх інфраструктурных, архітэктурных, усё як я люблю. То бок, напрыклад, вось гэты круг, да, гэта ён, тут шмат кампанентаў, я шчыра не ведаю, якога хуя, але яны ёсць. Input pointer, вот это хоць я ведаю. Окей, круг, да, вот это гэты дэбіл, вось тут ягоная зразумела пазіцыя, ўсё, можна яго падрыхаць, да, яму, ой, это я яго дрыгаю. Вот калі бы, да, ён не рэагаваў на мой інпут, тут было б лепей, але маем, што маем. Я што хацеў паказаць, вось stat модифайеры ёсць і stats base stats, вось. Тут, да, ёсць статы. Пакуль што статы гэта сапраўды толькі адна хуткасць, але ўжо як бы працуе то, што можна сапраўды, напрыклад, я магу памножыць статы на 10, і ён будзе нашмат хуцей дахадзіць да мэты сваёй. Магу там, да, памножыць на, напрыклад, 0.5, яго тады агульная хуткасць зменшыцца. То бок вот это ўжо падрыхтавана адразу, што мы можам мадыфікатары усялякія дадаваць на статы. І тыпу, што вот калі будзе там усялякі розныя статы, як атака, абарона, максімальнае здароўе, вось хуткасць у тым ліку, магчыма, яшчэ якіясьці вот усялякія статы могуць быць, і вот праз такую сістэму можна будзе лёгка іх змяняць. Ну і відавочна базавыя статы таксама можна змяняць, таксама яно ўсё ўплываецца на 1000. Я зараз падумаў, конечно, што як з гэтым паводзіць статус-эфекты, ну, окей, гэта мы яшчэ прыдумаем у будучыні. Далей я тут, ну, так, тут вельмі няшмат, таму што, на жаль, у мяне не было шмат часу працаваць з гэтым, але пакуль што ўсё ідзе добра, да, у мяне тут даволі крышачку фрікі структура. Ух ты, ёбаны насраў.
не то я хацеў адкрыць. Крышачку фрікі структура тэчак, як я іх арганізую, я вельмі не люблю, калі файлы вялікія. І я не разумею, як увогуле можна сабе такое дазваляць. Таму я сабе такое не дазваляю. І я файлы раблю максімальна дробнымі. Да, яшчэ калі што сапраўды гэта Visual Studio код ёбаны, як мне не сорамна. Ёсць жа ёсць ад JetBrains афігенскі IDE-шка Rust Rover, але, на жаль, яна бясплатная толькі для некамерцыйных праектаў, таму як бы я тэхнічна не магу выкарыстоўваць, не маю права выкарыстоўваць вось гэтую IDE-шку у гэтым сваім праекце, просто таму што ну, хацелася б яго все-таки запаблішыць у стыме і прадаваць, а то бок гэта будзе все-таки камерцыйнае скарыстанне. Таму VS Code, давайце да яго звыкаць. Пагатоў вельмі шмат, канешне, карыстуюцца гэтых Rustations, менавіта VS Code. Так, наконт структуры тэчак, да, тут я крышечку хочу прикольчики показать. Вот, напрыклад, у меня есть геймплей. У геймплея у меня есть пакуль што толькі юніты. То бок я хочу падзяляць па даменах. Типу, по зместу, не по форме. А ўжо ўнутры падзяляць далей по форме. Так? Ну, под падзелы весці. Што я маю на ўвазе? Вот, напрыклад, зноў жа у мяне ёсць. Якая фрікі хуйня, конечно. У мяне ёсць юніты, да, вот юніты гэта ну, як бы асобная ідэя, што ёсць у маёй гульні. У мяне ёсць модуль фіча. І ў модулі фіча вот, я маю два падмодулі, кампаненты і сістэмы. І да, реюзы, вот гэты, которые пуляць іх наверх, то бок наши компоненты, наши фічы могуць быць доступны любым іншым карыстальнікам нашай гэтай фічы, а вось сістэмы, напрыклад, я хочу, каб сапраўды толькі вот гэтаму былі доступны. Ну, гэта тут часова знаходзіцца, потым гэта мае выдаліцца тэставая сістэма, просто каб пераверыць, што яна працуе. І яна да, мае пераехаць сістэма ў адпаведны свой модуль, зразумела. І вось тут знаходзіцца да, цяпер на дадзены момант две сістэмы, которые вот зноў жа яны дзякуючы вось гэтаму юзаджу з супер, ён доступны толькі ў гэтым плагіне, у гэтым толькі модулі, недоступны будзе у іншых. Вот это вот прям добра атрымалася, мне падабаецца такая структура, да, то бок з файламі, што каб яны не разрасталіся, каб ну то бок у ECS такі момант, што ты альбо робіш шмат, ну хутчэй за ўсё у цябе будзе вельмі шмат файлаў, асабліва калі там ты на кожную сістэму адводзіш па асобнаму файлу. І увогуле да, вот нейкі так заўважаю, што да ECS патрабуе шмат файлаў. Але затое гэтыя файлы яны вот могуць быць вельмі дробнымі. Але все-таки ў мінус уходзіць тое, што калі у цябе не пабудавана нейкая навігацыя, то ты вельмі хутка увайдзеш у момант просто, што калі ты не можаш навігавацца па сваім праекце, то ты не ведаеш, дзе што знаходзіцца, там, калі ты ўжо забыў. І просто все і вельмі цяжка і нязручна стаіць. І вось якраз такі вось гэтая структура, якую ты сабе тут прыдумаў, яна нібыта вельмі з гэтым дапамагае. Тому што я ведаю, што мне там трэба нешта юнітоўскі нейкі кампанент, вось я ведаю, што это ну як бы геймплей. У геймплея вось сапраўды бачу модуль юніта, у юніта ну, модуль фіча гэта вот просто выбранае нейкае слово адно, каб яго выкарыстоўваюць паўсюль, вот менавіта што фіча, і фіча ў сабе мае вот кампаненты сістэмы. Так, гэта было з Entity узята по факту. Ну, натхнённый. Я бы назвал плагінам з задавальненнем, але баюсь, што яно будзе надта блытаць назву взятую з бэвіўскія плагіны і мае вот гэтыя плагіны. Таму фіча, окей, пойдзе. І да, вот усе абсалютна файлы фіча у мяне зараз выглядаюць літаральна так. Вот тут яшчэ ёсць вот файл фіча, который ровно таксама выглядае. Там, да, калі открываю. Input, напрыклад, тут тоже фіча, вот ровно таксама выглядае. Все вот кампоненты інпута, да, там, которыми я пазначаю просто каб мне не дужа падабаецца, як Бэві прапануе апрацоўваць інпут з свайго боку через вот эти ресурсы і ўсё іншае. І таму я уласна пераношу інпут у ECS свет, просто дадаючы што курсор position як кампонент, і вот кідаем кампонент just clicked, што дазваляе блядь. Ладно. Я думал, что я все еще звыкаю до этой хуйні. Уласна, вось, то бок ён дазваляе. А можна мне адкрыць, калі ласка? То бок дазваляе вельмі зручна просто
фільтраваць in ECS way гэтыя штукі. Вот сапраўды у мяне типа курсоры, яны будуць толькі калі мы клікнули мышкай, і вот дзякуючы гэтым атрымоўваецца вельмі лёгка, вельмі проста. Мне не трэба ніводнага іфа, всё просто тут няма ніводнага іфа. Да, вот чаго вельмі не хапае, гэта C# вот этой штукі, што я магу вот так вот записывать некалькі форічоў, грубо кажучы, на адным інтэндзе, але калі я гэта адфарматую, калі я гэта адфарматую, то ён вернець вот так вот на, ну, то бок, што вот гэта conventional way, і гэта вельмі хуевастенька. Хацелось бы, конечно, на адным радку іх трымаць укладзеныя форы, бо я in my opinion, гэта вельмі нармальная сітуацыя, калі ёсць некалькі укладзеных фораў у ECS, бо гэта якраз тое, чаго мы хочам, што ітаравацца па штукам. Да, і зноў жа, вот якраз такі дзякуючы гэтаму, вось у мяне курсор, я адразу атрымоўваю ягоную дату, ягоную пазіцыю, і пры гэтым я ведаю, што вот ён менавіта быў клікнуты, што я сюды не патраплю, калі мы не клікнули, і мне не трэба дадаваць, вось мне, да, акурат літаральна да гэтага каміта, блядь, не паглядзець, было вось гэта, што типу if там input, я забываю, што ўрасце можна не ставіць вот этой дужкі. Карацей, да, што было вот там if input, там just clicked, што і калі ён там не клікнуты, то мы тут робім return. Не, у мяне лень, ладно, вот так, ну, блядь, похуй, да того, што гэта пераверка, а вот не трэба я тут рабіць, просто таму, што мы робім усё ECS, всё цудоўна. Таму так, ось я тут распиздзеўся наконт сваіх ECS-аў, а трэба гульню рабіць, сапраўды. Я зноў жа, вось, да, Dexscaler RTS, нешта, блядь, CI нават праваліўся, так я зноў яго стварыў через той тэмплейт, тот, который мне вельмі падабаецца, который адразу дае CI з магчымасцю аўтаматычна выгружаць на itch.io, але там відавочна яно будзе пакуль што прыватным, нават калі я буду нешта выгружаць. І я хацеў сказаць, што да, зноў жа паўтаруся, што гэта яшчэ не факт, што яно так не туды пайшоў. Яшчэ не факт, што ўсё-такі вот это канчаткова ўсё пойдзе. Магчыма, мяне хісне потым назад у іншы бок, і я ўсё зноў вырашу, што не, гэта была кепская ідэя, і я працягваю рабіць менавіта картковай вось гэты Dexscaler. А пакуль што ён білдзіць. Хаця, блядь, пиздец. Да, мне трэба налаштаваць fast build по факту для этой хуйні. Ну вось, то бок наш чувак ходзіць, далей вельмі хачу дадаць вот якраз такі, каб спаўніўся яшчэ і вораг, і вось наш чувак, вораг чувак, і каб яны аўтаматычна падыходзілі і пиздзіліся адным з адным, забівалі адзін аднаго, і вось гэта ўсё весялосць. Яшчэ, канешне, вялікі чэлендж, што ў мяне наперадзе, гэта дадаць ім калайдеры, і каб яны маглі пасфайндзіць, ну вот пасфайндзінг, конечно, будзе прям супер у ідэале, каб яны маглі прям абыходзіць адзін аднаго, калі ў іх у некалькіх адна і тая же цель атрыму. У гэтым кантэксце гэта менавіта цель, не мэта по факту, таргет. Всё, на гэтым хіба ўсё. Тут я і так аб абсалютным нічога распиздзеўся на цэлых 13 хвілін, нічого сабе. Всё, мне трэба дакладна закругляцца, а то я не змагу загрузіць гэты відос на YouTube, а то абмежаванне 15 хвілін, ё-маё!